Трампа, вядома, ёсць інструменты ціску на Пуціна, як яны былі ў Байдена. Толькі незразумела, наколькі гэтыя інструменты, якімі валодае любы амерыканскі прэзідэнт, ёсць такімі, каб прымусіць Пуціна закончыць вайну. З гэтага гледзяшча са зменай улады ў Вашынгтоне нічога не зменіцца. Россия заявила у своих умовах до мирного пагаднення з Украінай, это зняцце санкцый. Гэта адзін з тых момантаў, які таксама можа ускосна закрануць і Беларусь. Все ж таки Беларусь не адносіцца да прыярытэтаў знешняй палітыкі Злучаных Штатаў, таму можна чакаць таго, што тыя людзі, тыя палітыкі, якія былі прынятыя на працягу адміністрацыі Байдена, яны будуць захоўвацца і надалей. Гэта, аднак, не азначае, што не трэба працаваць з новай адміністрацыяй.